Месяц нырае ў хмарах, вежы туманныя ў змроку, сны аб мінулым мараць. Слухаюць ветер золкі. У той брыдкі сакавіцкі вечар я якраз рыхтаваўся да працы. Я меў дурасць паказаць яе на выставе ў публічнай бібліятэцы. Цудоўная рэч! То? Статут 1580-го? У замку, што стыне ад жаху, па галерэях праходзяць дама з чорным монахам. Круціў так і гэтак, падносіў да святла, прасвечваў, пераварочваў. Нічога! Пуста! Я зразумеў, у кожнай літары хаваўся лік, а з лікаў складваліся слова. Дуже многія цікавяцца гэтым несчастным замкам, які хутка загіне сусед. Дзеткі глядзець просяцца, а я іх вартую! Але мы вернемся. Мы абавязкова вернемся. Калі праўда недзе ляжыць пад зямлёй, яе трэба адкапаць. Чужымі словамі адкажу. Хто не памятае мінулае, хто забывае мінулае, асуджаны зноў перажыць яго. Быццам гэта не сон, а, не ведаю, галюцинацыя. Кара цябе знойдзе! І толькі сцяна стаяла. Але я ведаў, яны тут і будуць тут заўсёды.